Посядзеў у турме і ператварыўся ў пісьменніка. Не проста казаць, вось мы бедныя беларусы шкадуюць. Ты для мяне пісьменнік і бард, але не юрыст. Не рабі так хутка высновы. Вельмі важна для іх усіх рабіць, каб яно выглядала па законе. Колькі там твоих кніжак? 18. Яшчэ з турмы не выйшаў, а ўжо выйшаў спектакль па тваёй кнізе. Цікава чытаць гэтыя гісторыі, таму што яны пра людзей. Вельмі доўга я чакаў, калі гэты чалавек прыйдзе да мяне ў маю кухню. Але я дачакаўся. Беларусы, калі чакаюць, яны заўсёды дачакаюцца. І тое, што ён прыйшоў да мяне сёння, гэта вельмі добры знак. Таму што гэта, як вы ўжо, можа, здагадаліся, Максім знак. Миколай, вітаю. Прабач, што заставіў чакаць. Я ўсіх выбачаюся, я зрабіўся, што... Зараз можаш всім казаць, што... Перад усім выбачаюся, што добры знак заставляе крыху чакаць, але прыходзіць, гэта добра. Выглядае вельмі смачным. Як ты зараз пытаешся? Што ты еш зараз? Што ем зараз? Простыя рэчы. Простыя словы. Простыя словы, да, пра простыя рэчы. Вось такое, я нават не ведаю, як это называецца? Гэта рататуй. Рататуй. Вельмі прыемна. І труска. Труска. Клас. Я вось прыблізна вось так вось імкнуся харчавацца, каб было пабольш натуральнага, паменш ненатуральнага. Першыя дні пасля знаходжання вось там, дзе можна набыць все, што заўгодна. Першыя месяцы прывялі да таго, што мне адразу плюс 10 кілаграм з'явілася. Таму зараз я вельмі акуратна пытаюся. А як там? Там цудоўна, там вельмі здаровае пытанне. Харчаванне там. Цельназерновыя крупы. Цельназерновыя крупы гэта тое, што добра для страўніка. Як казаў, для метаболізму? А для метаболізму там ўсё добра. Але я не хацеў з тобой размаўляць пра турму. Давай не будзем. Не будем. Мне больш цікава з тобой размаўляць пра творчасць, пра будучыню, пра перспектывы. Дзякуй. Бо ты не застанешься незаметным на воле, тому что ты заўсёды был прыкметным. И тое, что ты яшчэ з турмы не выйшаў, а ўжо выйшаў спектакль па тваёй кнізе, об этом кажа. Ну гэта дзякуй трэба сказаць тым, хто паставіў спектакль. Ну і дзякуй, што ты смог эту кніжку оттуда перадаць на волю. Гэта таксама. Да, дарэчы, гэта было не вельмі проста, ну, разумееш, там былі пэўныя абмежаванні, але добра на тым, што тут гэта зрабіць, ну, вельмі проста. Вось акурат зараз магічная ранга, дзе ў мяне што ёсць з сабой. Оп, кніжачка. Вось тая самая. У вас ёсць такая кніжка? Не, гэта не реклама, гэта не product placement, за гэта мы не плацілі грошы. Рекламуем, купляйце.
Там, дарэчы, Дапамажыце аўтару. апроч гэтага Закамерона, самого зборніка апавяданняў, ёсць яшчэ вершы, гутаркі, тое, што называецца нейкае апавяданне, і нават мюзікл там ёсць. А вось, і гэта проста ўзялі увогуле амаль усё, што выйшла ў лістах, ці нейкім іншым чынам, дадалі, і вось атрымалася такая кніжачка. Можа, штосьці з таго, што там змяшаецца, я б ніколі не публікаваў, але зараз трэба толькі усміхацца, казаць. Класная кніжка. Яна зараз ёсць на Венецыянскім біенале. На тым шары. Гэта забароненыя кнігі. Так. А ты Орвел. Алексеевич. Гэта шар, які Сізіф там павінен кудысьці піхаць. Я так разумею, што зараз у беларускіх турмах засталося ад тых, каго вызвалілі, можа 50, можа 60 завершаных кніг, якія яны не аддалі аўтарам. Я думаю, нават больш. Я так само думаю, мы ведаем не про ўсе выпадкі. Вось. І складана сказаць, што ўжо з'яўляецца з кнігай, што не з'яўляецца. Ну, напрыклад, у мяне было цалкам завершаныя праекты, а былі незавершаныя яшчэ праекты. Сколькі там твоих кніжак? Ну, 18, гэта тое, што было скончана. Ну, ведаеш, нема было чаго рабіць, але ў мяне пакуль была папера, пакуль была асадка, я пісаў. Калі былі кніжкі, то я чытаў, вядома, але кніжак давалі мала, толькі па 5 на тыдзень. Калі я мог здабыць яшчэ, я здабываў яшчэ і чытаў, а калі не, то садзіўся ўжо пісаць свае, таму што, ну, калі няма што чытаць, то трэба напісаць спачатку. І тады будзе што пачытаць. Да, і я ўжо ведаў, калі я апынуўся ўжо ў ПКТ, калі ў меня з'явіўся вольны час, да, я ўжо ведаў, што выдадзена кніжка, я ведаў нават, што перакладзена ўжо на нямецкую мову, і нават я ведаў, што Нобелевскі лаўрэат чытае маю кніжку ў Берлінскім тэатры. Для мне здавалася гэта ўвогуле. Ну, ось я глядзеў наўкол, што вакол мяне адбывалася, і вось прыходзіць гэта ў лісце, што вось Герта Мюллер чытае Закамерон па-нямецку ў Берліне. І таму у мяне было пэўнае натхненне, я лічыў, што я магу пісаць яшчэ кніжкі, і хацелася мне пісаць не турэмныя, не пра турму, таму што, ну, турэмны аўтар гэта такая сабе ніша. Але ведаеш, я таксама першы, аб чым я думаю, вот каб Максім напісаў нешта не турэмнае, і потым я думаю, не, мне на пачатку патрэбна тюрэмна его, каб я зразумеў тую атмасферу, якую... Вось так і сказалі рэдактары ўсе і выдаўнікі. Я кажу, вось у меня есть тут пра каханне, вось у меня есть пра падарожжа, вось там пра трыатлон. Все добра, пішы працяг Закамерона. Все, клас, давай. Якщо, а у меня прош працягу Закамерон, здесь яшчэ псіхалагічнае, там вось пра... Усе цені сонечныя называецца. Клас, абавязкова, але пішы працяг Закамерона. Таму, каб ад гэтага пазбавіцца, я сеў ось напісаў. Ну, ты хутка пішаш, я толькі могу пазайздросціць. Зараз я яшчэ друкаваць магу, гэта яшчэ хутчэй. Слухай, а ты, калі ты там пісаў, ты давал чытаць сукамернікам, не? Не ўсё і не ўсім сукамернікам, але ну і гэта толькі датычыцца таго, што пісалася вось на ўладарцы ў гэтай кніжкі, бо калі я пісаў астатняе, мяне ўжо не было каму даваць дужа тое. Я намагаўся схаваць адразу кожны напісаны там аркуш. Как схаваць? Я не ведаю. Ой, гэта, ну, гэта такое, ведаеш, як схаваць, як схавацца ў пустым комнаце. Ну, дзеці ж не хаваюцца, вось так, хоп, і ты схаваўся ўжо. Ну, вось я прыблізна тое самае рабіў. Там раз на тыдзень можна было наведаваць так званую кішарку, я туды выносіў, і там ужо па сваім гэтых нышпарах нейкіх рассоўваў гэты аркуш. Але яны ж ведалі, што ўсё адно забяруць усё адразу. Навошта забіраць па аднаму аркушу, калі можна адразу забраць. Вось. І так, было шмат усяго, стараўся не толькі турэмны, але турэмны таксама пралязала, таму што тыя гісторыі, якія сведкам якіх я стаў, я мусіў таксама расказаць. І я пачаў менавіта з гэтага яшчэ да таго, каб яно, ну, вылезла з мяне, і мяне ўжо больш не турбавала. Мне цікава, таму што калі ты пішаш літаратурнай мовай, і мяне цікава літаратурнай мовай, а не в інтэрв'ю, каб ты мне распавёў, там, ты распавядзеш, і сотні эфірах ты распавядзеш, а вось літаратурнай мовай пераасэнсаваць, гэта іншая справа. В нейкім сэнсе яно прасцей, таму што вельмі цяжка растлумачыць пэўныя рэчы. У інтэрв'ю, напрыклад, растлумачыць, чаму вось той ці іншы выпадак ён такі адметны,
што адбываецца ў чалавека ў галаве. Ну, гэта вельмі цяжка, а калі ты ствараеш апавяданне, то чытач жа сам становіцца аўтарам. Ты напісаў там адзін сказ, а ён уявіў думкі, ён уявіў, што за гэтым сказам стаіць. І таму я суаўтарства. Гэта мне двая лягчэй. Калі напісаў апавяданнішка, то тое, што я не магу словамі выразіць, я і не выражаю словамі, але чытач здагадваецца вось гэтае адчуванне. А нехта рэдагаваў гэтую рукапіс? Гэта, ну, вядома, але мяне не было, таму я ніякіх рэдактарств. Але я ввогуле думаў, у мяне было такое ўражанне, калі я пачуў пра поспех, што калі яны ўзялі мой тэкст, яны, пэўна, там рэдактар так класна, бо працаваў, там нейкі вельмі добры пісьменнік сеў, усё пералапаціў, і апынулася, што ўжо нейкі выбітны тэкст. Але не, я пераправерыў, яно такое яшчэ як было, то бок правак там, ну, правкі слушныя, але не такія значныя. І мне вельмі спадабаецца тональнасць, якой ты расказваеш. Такая нема ни такой, как, ни пафосу, нету такого милоты такой, а есть некий такой з одного боку мягкость, а з іншого боку такая правда. Поэтому тому это вельмі добра гучыць. Ну, надо писать як паводзіш, чтобы калі гэта натуральна. Мне падаецца, што з такімі адносінамі таго, што з табой адбываецца ў жыцці, навогул прасцей жыць просто. Ну, калі ёсць крышачку гумару, крышачку, можна знайсці светлае, вось таксама вось тут светлае вакол ёсць. Добра. Калі не пра турму, пра што б ты вот пісаў зараз, калі выйшаў? І пра што пісаў там, не пра турму, калі там быў? Мне здаецца, што ўвогуле все пісьменнікі, якія пішуць, яны пішуць пра людзей, пра адносіны. Просто змяшаюць... Пра сябе. Ці пра сябе. Ну, пра сябе гэта таксама пра людзей, я спадзяюся. І пра адносіны. І пра адносіны, да. Але там уже калі толькі адзін чалавек, ну тады, пэўна, будзе вельмі цікавая кніжка. Для яго самого, а для іншых не так цікавая. І турма гэта ж просто, ну, як сцэна, калі мы кажам, да, што гэта там і жыццё тэатр, і гэта тэатр, вось на гэтай сцэне там яно праяўляецца, гэтыя акторы, яны больш яскрава сваю ролю выконваюць, тому што ўсё абвастраецца, і вось гэтыя рэчы, якія ў звычайным жыцці людзі прыхоўваюць, таму што яны, ну, так, неабыякава, што пра іх падумаюць, ці нейкі там ёсць этычныя там нормы, то там вось просто вось шчыра і нахабна яны ўсё гэта паказваюць як ёсць. І таму вельмі лёгка заўважыць нейкія патэрны, іх вось апісаць, але у нашым жыцці гэта таксама ёсць, просто яно прыхаванае, да гэтага цяжэй дакапацца. А вось і пісаў бы я, і пішу я, і буду пісаць, спадзяюся, менавіта пра гэта, пра тое, што ў нас адбываецца, якім чынам чалавек нейкія рашэнні прымаецца, якім чынам чалавек так ці іншым чынам сябе паводзіць. Калі быў у Беларусі, я пісаў пра некую беларускую рэчаіснасць. Але зараз я не магу пісаць пра беларускую рэчаіснасць. Я пішу пра нейкую рэчаіснасць, у якой я, ну, зараз знаходжуся, напрыклад. Ці знаходзіўся некалі. Але пра беларускую рэчаіснасць я пісаць не магу, таму што я не памятаю, як яна была тады і якая яна зараз, не ведаю. Ну, мы можам, кожны аўтар можа пісаць толькі пра ўласны досвед, на мой погляд. Нават калі ты пішаш фантастыку, то гэта таксама пра твой досвед, толькі ўжо там праз нейкія прызмы прапушчаны там на 200 000 гадоў наперад. Ось, таму, калі будзем пісаць пра тое, што адбываецца ў Беларусі зараз, мы можам толькі свае нейкія фантазіі выказваць. Але калі я буду пісаць пра тое, што адбывалася ў Беларусі, напрыклад, у маім дзяцінстве, то гэта ўжо сапраўдныя ўспаміны, і гэта лёгка. Мне здаецца, і я так раблю, і аўтары так робяць. Гэта нейкае такое лего, у цябе ёсць нейкі базавы набор успамінаў, пачуццяў, нейкіх сітуацый, якія з табой адбыліся, якія цябе ўразілі.
І з мінімальнымі зменамі яны могуць нават тое, што адбывалася з табою ў Беларусі там у 85-м годзе, ты можаш лёгка уявіць, як гэта адбываецца з нейкімі адпаведнымі зменамі мутаціс мутандзіс там у Неапале з хлопчыкам, якому там 4 гады зараз, у 2026. То бок, так яно і працуе. Зараз ты пішаш нешта? Зараз я пішу. Якое месца? Дзе адбываюцца падзеі? Ну, зараз я ж уже казаў, што мне все мои выдаўцы сказалі, Да, што ну. трэба. Я на гэтым, Каланіст? да, я вось сканчваю кнігу, якая Ну, называецца то- «Каланісты». да. Гэта пра ўпраўленчую калонію, там жывуць каланісты. Яны не зусім такія, як каланісты ў Жюль Верна. заўсёды назвы топ. Ну, дзякуй. Вось, там будзе 72 апавядання. Чаму 72 менавіта, а не 100, як у Закамероне? Гэта такі пасхалачка, хто здагадаецца, той малайчына і філалагічны яму прыз нейкі. А вось, і я спадзяюся, што з гэтай задачай я вось расквітаюся на гэтым тыдні канчаткова і будзе магчымасць уже пісаць то, што хочаш. А хочацца мне аднавіць, у меня такі быў раман напісаны, называецца «Вязні Ів». Гэта не пра турму, там вязні, але гэта не пра турму. Гэта пра каханне, бо ў каханне таксама вязні, і ў нашым жыцці таксама ёсць вязні. Там, урэшце, пра гэта і ёсць гаворка, што мы самі вязні сваіх нейкіх уяўленняў, сваіх пачуццяў, ну, хутчэй нават не пачуццяў, там гаворка ідзе пра нейкія вось тое, што чалавека базава ў галаве існуе, нейкія абмежаванні, нейкае уяўленне, што ён павінен, што не мусіць рабіць. І з-за гэтага нярэдка здараюцца трагедыі нейкія жыццёвыя. Ну, а дзе трагедыя жыццёвая, то гэта прастора для літаратуры. Ну, гэта будуць не склад апавяданняў, гэта будзе Не, раман. гэта раман, і я яго напісаў уже 2 разы. Я яго напісаў першы раз у снежні 22-го, калі мне толькі пасадзілі на ПКТ. І я просто захоўваў вось такі стос паперы, ляжаў там у мяне у гэтай шафцы. Вядома, што калі прыйшлі, сказалі: «О, што гэта ў цябе?» Кажу: «Кніжачка». Ну і всё, яна адразу сышла, я потым прасіў яе аддаць, прыхоўваючы, што я ўжо іншыя ствараю. І ўрэшце рэшт мне ў жніўні 25-го сказалі 2 рэчы, што яшчэ на паўгады працягваюць маю гэтую ПКТ, а я ўжо думаў, што можа не. І што кніжачку маю ўжо спалілі. Ну, так не сказалі. Хаця кажа, я даведаўся, што яе няма, ну і прынамсі мне не дадуць ніколі. Я так крыху засумаваў, а калі я пачынаю сумаваць, то трэба адразу штосьці рабіць, я сябе ведаю. Таму я взяў, у меня было яшчэ адзін шытак, адзіна асадка. Я сеў і 22 дні яшчэ раз я напісаў. А там 2 персанажы, ёсць дзяўчынка, ёсць хлопчык. Асноўны герой гэта хлопчык, але дзяўчынка гэта тая гераіня, якая стварае весь раман. Хлопчык ты ці не? Ну, не я, але штосьці такое, нейкі такі мікс. Ну, ён журналіст, ён грае на гітары, ён падае надзею, ну гэта ўжо не, яму там менш гадоў. І гэта таксама такі мікс з пэўных знаёмых рыс, ну, але, пэўна, калі я пішу пра яго думкі, як я казаў, калі гэта Лега, то Лега... А дзе ён жыве? Ён жыве, ну, ввогуле ў Менску, калі казаць, але там не пазначаецца. То бок яно максімальна... Ёсць нейкія лакацыі, куды іх закідывае лёс, там, напрыклад, на Кіпры яны, там нейкія мегаполісы, яны там яшчэ дзесьці, але вось менавіта дакладна, ў якім горадзе яны жывуць, не пазначаецца, таму што гісторыя, ну, асноўная не гэта. Такі быў. Мне цікава, я зараз раман пішу, і у мяне першае пытанне было, з якога ён горад. І ты на гэтым пытанні не можаш, ну, нават, можа, тыдзень правесці. Аналізуе, ён гэта ці не ён, і здесь тут ён ці не тут. Ну, у мяне якраз гэта пытанне было ў пачатку. Я ведаю, што ён з дзіцячага дома.
І для яго горад увогуле не так важны, для яго важны быў вось той калектыў, тое кам'юніці, дзе ён выхоўваўся. І таму і пралог да гэтага, гэта сустрэча гэтых выпускнікоў гэтага дзіцячага дома, і гэта як пралог, і яно да эпілогу потым даходзіць, вось як розныя кам'юніці, якія ствараюцца. Вось тое ў яго ёсць, потым сустракае дзяўчыну, ёсць там яшчэ ўвогуле грамадства, то бок адносіны паміж рознымі персанажамі больш істотныя за геаграфічныя лакацыі. Ты для мяне пісьменнік і бард. Караблі жывуць у моры, і няма для карабля больш вялікай небяспекі, чым нязнаная зямля. Але не юрыст. Але калі першыню па цябе ўбачыў у дзеле, ты быў юрыст. І быстро ты ператварыўся. Пасядзеў у турме і ператварыўся ў пісьменніка. Ну, не рабі так хутка высновы. Я ж яшчэ толькі тут вось ачомваюся пасля таго, што мяне адбылося. Цябе спадабаецца быць пісьменнікам? Але мне вельмі падабаецца быць юрыстам, так само. Да? Ну, канешне. Ну, такім юрыстам, якога людзі любяць, а не такім юрыстам, якога людзі там не вельмі добра да яго ставяцца. А якім юрыстам? Ну, вось тое, што мы рабілі ў 20-м годзе, і тое, што датычылася нейкіх базавых прынцыпаў, якія істотныя для кожнага проста жыхара, для кожнага грамадзяніна, гэта, мне здаецца, тая праца, якую я і рабіў і мушу рабіць, таму што гэта ёсць і асабісты, і грамадскі абавязак. Вось, таму я не развітваюся са сваёй маскай. Гэта такая маскай. спецыфічная гісторыя, тое, што было ў 20-м. І ты там быў як рыба, занырваў туды. Ну, рыбы таксама розныя бываюць. Ну, вось трэска. Як трэска, да? Смачная рыба, вельмі такая якасная. Ну, просто іншы час зараз. 20-й год і зараз гэта две вельмі дзіўна, але гэта іншая гісторыя і іншы юрыст знак быў бы зараз. Ну, юрыстам, які працуе ў практычнай сферы дзесьці, напрыклад, па польскім заканадаўстве ці па заканадаўстве іншай краіны, я сябе зараз не бачу. Таму што я ведаю, што там ёсць бюрократычныя пэўныя пытанні, якія можна вырашыць, але яшчэ гэта у гэтую юрысдыкцыю трэба ўвайсці, трэба адпаведны досвед мець. Гэта як тыя 10 000 гадзін, якія заўсёды ёсць, толькі, калі ты добра граеш, там, напрыклад, на саксафоне, гэта не значыць, што ты будзеш праз хвіліну добра граць на гітары. Трэба крыху падвучыцца, нават калі ноты ведаеш. Вось, таму такім юрыстам, хутчэй за ўсё, бліжэйшым часам я не стану, але юрыдычнай працы розныя вельмі шмат, і ў мяне ёсць у галаве гісторыя, той праект, які я думаю, што я мушу расказаць не толькі беларусам, але і сусвету, пра то, як так здарылася, што Беларусь, быццам бы еўрапейская краіна, быццам бы вось тут у нас там статут быў 1588 года, які там быў узорным актам для яшчэ праз стагоддзе нават расійскай імперыі прымяняўся. Быў у нас і канстытуцыя першая ў Еўропе разам з Польшай. І ў 91-94 годзе, калі стваралася заканадаўства, таксама ж бралі яго аднекуль там з добрых узораў. І вось як з гэтай стартавай пляцоўцы, калі адбылося такое, што мы вось дайшлі да стану дэфолту. То бок спачатку ж быў не дэфолт, спачатку быў там нейкі заняпад. А потым гэты заняпад... Да, спачатку былі закладзены міны. Вось там міна, вось тут міна, вось тут вось гэта. Прычым міны былі як юрыдычныя, так і проста чалавечыя, скажам так. І вось гэта у мяне все склалася ў нейкую там малюнак, у нейкую схему. Я зрабіў кніжачку, якая называла... Я пісаў на ангельскай адразу, она называлася «Decay and the Fall of Law in Belarus». Это такая перадасцярога для іншых краін? Ну так, гэта такое, ведаеш, як паталагоанатом. Калі ўжо мёртвае права, да, вось уже можна ўскрывацца і глядзець, што там было раней, што спачатку, з чаго ўсё пачалося, да чаго прывяло. І вось мне здаецца, што гэтая гісторыя тая, якая яна актуальная, і яе
я б хацеў распавесці ў юрыдычных школах студэнтам менавіта тым, хто будзе будучым юрыстам. Таму што ўсё, што са мной рабілі, ўсё, што з іншымі робяць, гэта робіць не там ніякі там уяўная пашвара там ці звышсіла, гэта робяць юрысты. Ну, следчыя, юрысты, суддзі, юрысты, адвакаты, там, калі ходзяць, не ходзяць, да, яны там таксама юрысты, могуць па-рознаму выконваць альбо не выконваць абавязкі. Пракуроры, юрысты, ўсё вакол юрысты, нават чыноўнікі гэтыя, якія сядзяць і прыдумаюць, і парламентарыі гэтыя, якія ўсё пішуць. Вось, і яны ж усё ведаюць. Яны ж ведаюць, калі права выкарыстоўваецца, калі права гвалтуецца. І паглядзець, якія былі першыя прыкметы, распавесці пра гэта, і потым можа сказаць, там, паглядзіць, а што ў вас адбываецца. Бо свет зараз такое месца, дзе вельмі шмат гісторый адбываецца дастаткова небяспечных для права, я б сказаў. Ведаеш, это вельмі цікава, таму што іншыя краіны таксама на гэты шлях ступаюць, як там Словаччына ці Угоршчына, і юрыстам там было б цікава паслухаць, як у іх будзе, ну, можа, зараз і не будзе, але як магло б быць. Ну, па-першае, на жаль, у нас гісторыя цыклічная, апроч Беларусі ёсць яшчэ шмат краін, дзе ўсё ўжо гэта адбывалася. Мы проста самы такі прыклад блізкі да нас, але ў гісторыі гэта было шмат разоў. І мне падаецца, што перш за ўсё гэта трэба распавесці не в Угоршине. Я думаю, что можно и в Америке, можно и в Польше, можно и в Германии, можно и в іншых краінах Еўразвязу, тому что ситуация вось з простымі рашэннямі і з прыбіраннем тых бар'ераў, якія ёсць нязручныя з пункту гледжання права, яна такая агульны тренд. Я вот не ведаю, ці гэта для студэнтаў, ці гэта для членства і дэпутатаў. Ну, я пачаў зараз гэтым праектам займацца. Я яго бачу як ўсё ж такі нейкая калабарацыя з універсітэтамі, і яны ўжо могуць запрасіць студэнтаў і могуць запрасіць выпускнікоў сваіх аламней. Вось. І ну, са студэнтамі гэта рэальна. І калі мы кажам пра студэнтаў, мы мусім разумець, што праз 3 гады, праз 5 год, а ў маштабах гісторыі гэта нішто, яны ўжо пачнуць быць менавіта тымі, хто пачне рабіць вось гэтая асноўную шорную працу, да, з якой усё вынікае. І ад іх вельмі шмат чаго залежыць. І гэтую гісторыю, мне здаецца, мусяць ведаць усе. І гэта тое, што мы можам даць свой досвед беларускі. Не проста казаць, вось мы бедныя беларусы, шкадуйце нас. Гэта тое, што я бачу, што я з свайго боку магу паказаць ну, свету як пэўную небяспеку. Што цікава, што з аднаго боку гэта тое, што беларусы першымі гэта прайшлі, ну, у нашых палях. І з іх бралі прыклад тых, хто пытаўся пабудаваць дыктатуру. А з іншага боку, зараз ты гэты вопыт аддаеш, каб пазбегнуць гэтага в іншых краінах. Так. Трэба ж нейкі бенчмаркінг рабіць. Адмоўны бенчмаркінг нейкі. Цікава. Вось, і таму гэтым я таксама займаюся. Я ось ужо ў пэўным кантакце там і з праваабаронцамі міжнароднымі, і з універсітэтамі, і магчыма з гэтага штосьці атрымаецца. І прытым у мяне бачанне такое сугуба юрыдычнае, практычнае. То бок мы гіпотэзу палітычную ўвогуле тут не выкарыстоўваем. Мы глядзім на тыя хітрыкі, на тыя вось механізмы, якія працавалі. Як я кажу, гвалтаванне права. То бок, калі мы бярем, вельмі важна для іх усіх рабіць, каб яно выглядала па законе. Проста яны ўпэўнены. Гэта першая лінія абароны. Мы ўсё робім як згодна закону. І хтосьці сядзіць і прыдумляе, як зрабіць так, каб ўсё вось гэтае вычварэнства, якое адбываецца. Гэта вялікая праца. У цябе ёсць там планах скончыць каланістаў?
Уже лишь скончено. Скончано, все. Потым гэта юрыдычная гісторыя. Ці яна будзе Яно все паралель? паралельно. Да, яно зараз уже адбываецца, то бок я ж такі... Я не магу адзін праект рабіць. Я так само. Там 10 і... Таму вось гэты там юрыст, гэты пісьменнік, які ёсць, і гэты там бард, як так называць, хаця мне уже шмат хто казаў, што гэта неслушнае слово, што ўспрымаюць у нашым асяроддзі чамусь, вось калі ў ангельшчыне скажаш бард, то все разумеюць, ну гэта Шекспір, ну тады нармальна. А вось, а калі ў нас кажуць бард, то чамусь уяўляюць Джон Байес, окей, а то ў нас уяўляецца гэты там шведар, там гэты вогнішча, да, і тры акорды на гітары, намёт і жалобныя спевы. І смачнае недарагое віно. Смачнае недарагое, гэта тое, што мы любім. Як і Рыгора Стапеня, цябе кіданула ў трыатлон. Не, гэта Рыгора Рыгора як мяне кіданула ў трыатлон. Я зараз на пенсіі, а ён толькі яшчэ неафіт. Ён неафіт, я ўжо гэты магістр, які спачувае. Калі ты пачаў гэтым займацца? У 2015 годзе я пачаў, у 2016 я ўжо зрабіў айрон. Людзі кажуць, я прабег марафон 5 кіламетраў. Не, марафон гэта 42 кіламетра. Полумарафон ёсць, так таму... Ёсць полумарафон, ёсць полуайрон. Не, ў 16 годзе я ўжо зрабіў усю трасу 226 кіламетраў. 3,8 плыць, 180 круціць на ровары, і потым яшчэ 42 і 195 бегш. Дарэчы, гэта вось мы з-за Лондона бегаем 42-195, ведаеш? Чаму? Ну, ніколі не дагадваюся, чаму такая дзіўная лічба? 42-195. Там кажуць, што гэта ад вёскі марафон да Афін, ці што? Але ж ты уяўляеш марафон і Афіны, як там не пракладай гэты шлях, там 42-195 не будзе. Я чуў такое паданне і нават некалькі разоў не мілі. Всё справа ў Лондоне і Букінгемскім палацы. Што калі праклалі трасу на Алімпіядзе, якая у Лондоне была 1900, не памятаю, які год, але там вось, да, вось тыя годы у пачатку 20-го стагоддзя. 1902? Можа быць. А вось, всё праклалі, і тады яшчэ на першым марафоне, які быў у Парыжы, там было 40 кіламетраў трасы. Ну, приблизно паглядзелі 40, там паміж, нармальная лічба 40. І вось у Лондоне пракладалі трасу, і, як кажуць па паданню, запыталі ў каралеўскім доме, прабачце, а мы ж паглядзім, як яны бегаюць, гэтыя марафонцы. І было гэта за 2 дні да таго, як уже павінна было адбыцца івэнт, і таму праклалі, вось маленькі кружочак зрабілі, каб прабеглі, да, побач з Букінгемскім палацам, і вось кружочак гэты атрымаўся акурат 2 кілометры 195 метраў. І з таго часу паўсюль гэтая траса 42-195. Слушай, як працуе міфалогія про марафон. Ну, калі ёсць іншае тлумачэнне, чаму 42-195, ты распавядзі. Яны ж казалі, мне з дзяцінства казалі, што гэта ад вёскі марафон, да Афін, там бежал нехта, казаць, што вайна скончылася. Бабы, мальцы, вайна скончылася. Ну, там ввогуле вельмі цікавая гісторыя, але калі пачну распавядаць, то ў нас скончыцца эфірны час. Таму што бег, ён насамрэч, калі паглядзець па Герадоту, а Герадот жыў пра 40 год пасля марафонскай бітвы, яшчэ мог ведаць, што там адбывалася. Бег ён не з марафона ў Афіны, а з Афіны ў Спарту. Папрасіць дапамогі. Але хтосьці паглядзеў, там 280 кіламетраў. Што, Герадот, ты зусім ашалеў? І калі ўжо Пталемей пісаў пра гэта, ён ужо сказаў, вось драматызма дадаў, што з марафона прыбег у Афіны, там памёр. І толькі ў 20-м стагоддзі адзін вайсковец, дарэчы, брытанец таксама, якому было няма чаго рабіць на пенсіі, ён взял і прабег вось гэтую дыстанцыю з Афіну Спарту, і з таго часу ёсць такі спартатлон. Там ладзіцца кожны год, і гэта кажуць сапраўдны марафон, для сапраўдных. А вось тое маленечкае. Калі ты першы айронмена прабег, прайшоў? Ну, спачатку бег, потым шоу, так звычайна адбываецца. Што адчувалася на фінішы?
Задавальненне таго, што ўсё гэта скончылася. Гэта было ў Піцеры, дарэчы. Плавалі мы цікава вакол Петрапаўлаўскай крэпасці. Два колы трэба было зрабіць. Потым там не перагарадзіла піцерская ГАІ дарогі, мы чакалі ў гэтым дворыку крэпасці, нам кідалі бананы праз агароджу, як малпачкам. Ну, таму што гэта ж спартоўцы, ўсё разлічана там па міліграму. Вось. Ну, а потым, калі я ўжо даехаў да Сестрарецка, дзе там быў гэты марафон, я на ровары так класна праехаў, што мяне хапала оба сцёгна адразу сударага. І я 50 метраў прабягу, валюся. І вось в такім рэжыме. Таму, калі я скончыў, я быў вельмі шчаслівы, што яна скончылася. Капец. І запісаўся на наступны год яшчэ. І потым яшчэ раз запісаўся. У якіх яшчэ ты краінах? Другі я рабіў, гэта быў Рот, Германія, і трэці я рабіў Подесдорф, Австрыя. Цікава, але так для мяне гэта зашмат. Ну, як ёсць. Меней не прапаноўвалі. А плыць колькі? 3,8. Ну, гэта такая разагжувка, я кажу, тут у Польшы. 3,8 праплыць, гэта просто... У меня есть незашынены гештальт, я ўсё хацеў выйсці з 10 гадзін на гэтым. Там тыя, хто выйшлі з 10 гадзін, гэта такая магічная лічба, як 3 гадзіны марафона, так і 10 гадзін трыатлона, і ёсць такі One Digit Club. Это калі ты можаш запісаць свой вынік на дыстанцыі адной лічбай у гадзінах. Не 10, а 9. І 8, там 7. Вось. І у меня там у Подесдорфе там было спёка 32, і у меня 10 гадзін і 12 хвілін у выніку атрымалася, так што гештальт не зашыне. Трэба пачытаць Муракамі, пра што я кажу, калі кажу пра бег, і там ён прыкладна ўсё растлумачвае, як гэта робіцца, то бок трэба, каб у цябе запрацавала гэта наркатычная фабрыка ўнутры. А каб наркатычная фабрыка запрацавала, то менш чым 40 хвілін нельга. Хаця б адну трэніровачку трэба рабіць 1,5 гадзінкі, і вось тады ўсё будзе добра. Ну і ў добрых мясцінах, у добрай кампаніі. Вось як мы тут снедаем, таксама і бяжы, размаўляе, анекдоты распавядае, ўсё будзе клас. Чым ты зараз жывеш, апрача таго, што пішаш? Що напаўняе дні мае? Вельмі шмат нейкіх побытавых пытанняшкаў, то бок, ну там зубы, лекары, чэкапы, там жытло. Ведаеш, калі 3 беларусы сустракаюцца ў эміграцыі і пачынаюць размаўляць, першае, пра што яны размаўляюць, це пра антыдэпрэсанты. І хто на якіх сядзіць і якія павышаюць ці паніжаюць лібіда. Ну, я, здаецца, я не смогу падтрымаць гэтую размову. Так у цябе яшчэ опыту няма. Не, ну, пэўны досвед ужо ёсць, у сэнсе таго, што, ну, нейкія там... Кажуць мне даволі шмат хто казаў, што, ну, што будзе дэпрэсія, вось табе дагоняць, пакуль не дагнала, дзякуй Богу. Ведаеш, калі даганяе дэпрэсія, калі людзі, калі ім нечым займацца. А у цябе вельмі шмат. Тое самае ў мяне і там было. То бок мне запытваюць, а як ты не звар'яце, калі там адзін сядзеў 3 гады? Я кажу, а ў мяне не было ніводных хвіліны вольнага часу. А якія думкі ў той час, калі нейкая пустата навук? Ну, вось як толькі пачынаюць думкі вось гэтай суцэльнай пустаце, там і пра адзіноту, і пра астатняе, яно можа завесці вельмі такія мясціны не вельмі добрыя. Таму я спачатку там парэфлексаваў крыху, а потым я проста сябе зрабіў такі рэжым, што ў мяне думкі былі там вось пра апавяданні, пра кніжкі, там вось там спортам нейкім я займаўся, штосьці яшчэ рабіў, то бок я сябе прымушаў заўсёды канцэнтравацца на чымсьці яшчэ, а не на вось гэтай вось перажываннях. Я ў якасці тэрапіі а самым пачатку гэтага інкамунікада напісаў 2 кніжачкі, адна называлася «Ксенішка», а інша называлася «Дз дзён адзіноты». Як «дз», як пераменная, як «x» альбо «y». І вось там, калі мне штосьці ў галаву прыйшло, нейкая там думка, я адразу запісаў яго, ўсё, і забыўся, выкінуў з галавы, і далей не думаю пра гэта. Ну і дапамагло. Это цікава. А потым прызвычаюся ўжо пра гэта не думаць. То бок гэта было цяжка, вось першыя там месяцаў 9-10, калі там суцэльная была незразумеласць. А потым нават сукамернікаў там мне пачалі часам сажаць. Калі мы кажам там пра гэта закамерон ці пра каланістаў,
цікава ж чытаць гэтыя гісторыі не таму, што я там нейкі пісьменнік. Цікава чытаць гэтыя гісторыі, таму што яны пра людзей. І гэта людзі робяць іх цікавымі. То бок за кожнай гісторыі там схаваны ў нейкім выглядзе, з нейкімі метамарфозамі, але нейкае ўражанне ад рэальнага чалавека, які штосьці рабіў. Гэтыя людзі, з якімі ты размаўляў, яны адлюстроўваюцца ў тваіх апавяданнях? Ну, пэўным чынам так, але ў мяне такі ананімны герой, так звычайна ён, і гэты ён заўсёды розны. Часам там мянушкі нейкія ўзгадваюцца, але гэта не сапраўдныя мянушкі, гэта проста такое, што каб чытач мог уявіць гэтага персанажа. Таму героі ёсць, іх няма адначасова. Такі героі Шрёдынгера. Вось цікавае пытанне, але пра турму. Але пра турму. У тебя были там моменты такого счастья? Вот просто счастье. Как ты вот изнутри перло? Ну, секунда, может. Секунда, так ладно. Секунда, окей. Можа нават па некалькі разоў надо. Не, ну, як вось бег, я кажу, гэта вытварае там у сябе нейкі наркотык, мне здаецца, што творчасць таксама працуе такім самым чынам, таму што калі ты пішаш і ты знайшоў нешта, што табе самому даспадобы, то о, вось гэта трапны выраз. Вось гэта добры паварот сюжэта, гэта падкідывае. Ну, вось гэта заўсёды прыносіла, там спартовыя нейкія рэчы таксама, калі штосьці атрымалася, прыносіла. Ну і пакуль яшчэ была сувязь у мяне з роднымі, калі кожны ліст прыходзіў, гэта таксама, канешне, вельмі вялікае шчасце было прачытаць пра тое, што там адбывалася. Ну, але не шмат прыходзіла. Але не прыходзіла потым нічога, але раз на паўгады прыходзіла 2 кілаграмы бандэролька. Вось. І бачна было, што яны не ведаюць, што мне дасылаць, таму што яны дасылалі сістэматычна тое, што я прасіў у снежні 22-го. Час змяніўся. Вось яны проста паўтаралі тую замову, ну, каб таксама зазначыць, што не ведаюць што. Але я, калі атрымліваў бандэроль, я бачу, што яны жывыя. Я бачу там подпіс жонкі на гэтым каперце і на заказным гэтым квіточку. І потым ужо апошнія разы я ўжо разумеў, дзе там, што з імі адбываецца. Гэта было так цікава пытанне у кожнай праграме я задаю яго, і зараз яно нейкі іншы сэнс мае. Што такое для цябе смак шчасця? Смак шчасця, ну, іх шмат розных. Вось, і калі абраць штосьці адно, не ведаю, першае, што мне прыйшло зараз, першая думка, якая прыйшла, гэта бярозавы сок. Прычым не з бярозы, а які ў краме прадаваўся. Вось, я ў дзяцінстве быў проста такім фанатам, і адзін раз мы паспрашаліся з сябрам, ці змагу я выпіць там 3 літра гэтую банку бярозавага сока. Я за салодай піў, нават калі яна ўжо сканчылася. Вось. У турме, калі казаць, што я ўзгадаваў, там спачатку я вельмі люблю дранікі. Нармальныя. Сапраўдныя дранікі, а не гэтыя вось ўсё. Але апошні час такім смакам шчасця стала самыя простыя рэчы, там памідоры са сметанай, нацыянальная справа. Особенно сметана в конце. При конце. Сапраўды. Делаешь? А як же, там же сок гэты памідоровы. І вось я мару не пра нейкі там выкшталцоўныя стравы, а менавіта вось пра гэта простае вось памідоры са сметаны, больш нічога не трэба. Бульбу нармальную паесці таксама. Мы кожны вечар елі бульбу, але гэта была такая комбі-бульба, ведаеш, якую, ну, хацелася бульбу нарэшце. Кармавая. Не, там невядома яна кармавая, она просто, ну, там штосьці дадавалі, каб калорый дадаць, што прасілася, трансжыры туды зафігашыць, і будзе такое нейкае важыва. Не важыва, як гародніна, а важыва, як штосьці нарабілі яны. Калі ты адчуваеш шчасце? Вось такое пытаннечка. От ён ужо паўтараецца, ты толькі што задаў гэтае пытаннечка. Я адчуваю шчасце,
калі я бачу, што шчаслівыя мае родныя блізкія людзі, перш за ўсё, то бок у мяне вось гэтая эмпатычнасць, яна не ўзмацняе адчуванне сваё ўласнае, таму ідэальны варыянт яшчэ калі нам разам хороша, тады ўвогуле клас. Я адчуваю, ну, калі не шчасце, то вельмі моцную задаволенасць, паколькі я чалавек праектны, калі штосьці атрымліваецца ў мяне, вось там дапісаў кніжку, ну, клас, да, там зрабіў трыатлон, а малайчынка. Ну, гэта пэўна не шчасце. Вось шчасце я б сказаў хутчэй вось да калі шчаслівыя ўсе, так, блізкія, але гэта таксама яно такія пазітыўныя эмоцыі надае. Не працэс, а менавіта праект, вось яно штосьці дасягнулася, штосьці атрымалася. Дзякуй, што ты сёння быў са мной разам, і я вельмі шчаслівы, што я магу бачыць цябе нажыва. Дзякуй. Дзякуй за рататуй, дзякуй за траску. Дзякуй. Я таксама ж дадам, што такое шчасце, што для мяне шчасце. Для мяне шчасце тое, што тыя людзі, якія павінны быць на свабодзе, яны на свабодзе. Вось гэта тое шчасце, і яны потым дараць нам тыя самыя хвіліны шчасця. А можа і тыдні шчасця. Таму што можа быць лепш, чым той чалавек, які вярнуўся з несвабоды да сваёй сям'і. І таму што гэтыя людзі, яны вельмі шмат чаму могуць нас навучыць. Як, напрыклад, Макс можа навучыць нас натхненню, стойкасці і вось таму пазітыўнаму стаўленню да происходящего навокал. І таму я вам вельмі прапаную прачытаць гэтую кніжку. Це вельмі добрая кніга. І чытаць наступныя кнігі Максіма Знака. І, можа быць, ён стане пісьменнікам, які стане нашым вторым Нобелем. Чым больш Нобелей, тым лепш беларусам. Дзякуй вам вялікі, што былі з намі. Пакуль. Калі вы мяне не можаце знайсці, я дзе-то на кухні, і да мяне прыйшоў наш іншы госць, які нешта вам распавядзе. Важнае, тое, што вам можа і не хочацца слухаць, але трэба слухаць, таму што яны ерунды не кажуць.